Еўропа сапраўды не мае нейкай выразнай моцнай беларускай палітыкі. Гэта звычайна рэагаванне і рэагаванне такімі агульнымі фразамі, выказванне заклапочанасці і гэтак далей. Хаця не толькі, канешне, і санкцыі прымаюцца, іншыя захады робяцца, падтрымка дэмакратычных сіл ажыццяўляецца таксама. Але вось давайте змадэлюем гэту сітуацыю 20-го года. Ну, Пуцін не з'явіўся, ён стаяў на мяжы, як вядома, ён трымаў сваю нацыянальную гвардыю і пра гэта заявіў. І гэта мела вялікае маральнае значэнне ў прыватнасці для сілавікоў Лукашэнкі. Бо быў нейкі перыяд, калі частка з іх вагалася і сапраўды думала, што, магчыма, ўжо сыпецца гэтая сістэма і трэба, як модна было тады казаць, пераходзіць на бок народу. Ну, але калі Пуцін сказаў, што ён гатовы падтрымаць, натуральна, ўжо ніякіх ваганняў не засталося, і сілавікі пачалі мясіць яшчэ з большым імпэтам гэтых мірных дэманстрантаў. Гэта вось один бок пытання. Ну, а з боку Еўропы, глядзіце, асуджэнне было адразу, непрызнанне таксама было. Лукашэнку не прызналі легітымным кіраўніком. Неўзабаве пачалі ўжо ўводзіцца санкцыі. Ну, на пачатку там слабыя, персанальныя, гэта як мёртваму прыпарка, канешне, але тым не меней. Ну, еўразвяз гэта такая махіна, яна вельмі павольна ў нейкім кірунку разварочваецца. Што яшчэ? Еўропа свайго войска не мае, нават каб мела, ну там краіны НАТО, скажем так. Нехта мне ў каментах напісаў, што вось трэба было, каб Польша 100 000 да мяжы падвяла. Ну і што далей? І што далей? Увязвацца ў бой, зразумела, пад якім соусам, па-першае. Няма такога артыкула ў статуце НАТО, каб ажыццяўляць узброеную інтэрвенцыю ў іншую краіну. Нават калі гэта не дэмакратычная краіна, нават калі там нейкія нядобрыя робяцца рэчы. Ну, калі б ужо пачаўся і крык. А які артыкул ёсць у саюзнай дзяржавы, каб трымаць на мяжы з Беларусю нацгвардыю Пуціну і уступаць яшчэ, не дай Божа, у канфлікт на тэрыторыі Беларусі? Там ёсць такія артыкулы? Ці мы, калі маем справу з дыктатарамі, то ўжо тут не да артыкулаў? А ж саюзная дзяржава. Ну, па-першае, у межах саюзнай дзяржавы ёсць вайсковыя пагадненні, потым у межах АДКБ. Мы ж памятаем, як войскі АДКБ ў Казахстан уводзіліся таксама. Так, і памятаеце, там, натуральна, гэта былі ўнутраныя нейкія хваляванні, забурэнні, нават з узброеным элементам, але, тым не меней, гэта бяспека там адной з дзяржавы, якая з'яўляецца чальцом гэтага антыната, як яны яго называюць. Вось, так што знайсці падставу гэта ж заўжды можна. Яшчэ цяпер стала ямчэй, так бы мовіць, Крамлю, калі што, увесці свае войскі. Вось Лукашенко радуецца, як дзіця радуецца цаццы, таму, што зброю там ядерную яму далі, вось арэшнік паставім, з гэтым арэшнікам, як спісанай торбай, носяцца, ось 45 Хірасім, якая там магутнасць. Яны не разумеюць, што гэтыя ж самыя 45 Хірасім прыляцяць, як рускія кажуць, у выглядзе ответкі, калі што. Таму гэта проста, канешне, мякка кажучы, неразуменне сітуацыі, але я пра што хацеў сказаць, што калі раптам нейкія забурэнні, вось новая рэвалюцыя, умоўна кажучы, пачнецца ў Беларусі, то адразу проста пад маркай таго, што мы ж не можам дапусціць, каб у рукі экстрэмістаў, у рукі тэрарыстаў, у рукі антидзяржаўных элементаў трапіла наша ядерная зброя. Вось вам легальная падстава. Так што тут вось якар такі закідае Пуцін вельмі моцны ў выглядзе размяшчэння сваёй ядернай зброі і гэтага славутага арэшніка. Александр, а пра што тады кажа Ціхановскі? Чаго ён чакаў ад еўразвяза? Ну, па-першае, я б адзначыў, што прамова сама па сабе была эмацыйная, яркая. У гэтым плане Ціхановскі прагрэсуе. Памятаеце, як ён выйшаў, адразу ён жа кінуў кліч, што давайце мне 200 000 еўра, і я за 3 тыдні, праз 3 тыдні нанясу нейкі там сакрушальны удар па лукашызме, як ён сказаў. Ну, потым ён трошкі, як я пісаў адным з артыкулам, прайшоў краш-тэст на сутыкненне з рэаліямі. Тут, натуральна, тут не трэба іранізаваць, чалавек быў у ізаляцыі. Іншая рэч, што яму раілі трошкі прыйсці ў сябе, падлячыцца, рэабілітавацца і насыціцца інфармацыяй, не адразу з шашкай
у бой кідацца. Вось, так што гэта яго спічкі, гэта ягоная прамова ў Еўрапарламенце, гэта прагрэс, таму што ён ужо паспрабаваў выйсці на нейкі канцэптуальны ўзровень. Але вось, хаця ён не ўжыў гэта слоўца фінляндызацыя, але ва ўсіх загалоўках, калі пераказвалі ягоную гэту прамову, усюды ўжылі слова фінляндызацыя. Я не ведаю, ці ён сам прыйшоў да высновы, што зрабіць гэта трэба фішкай свайго гэтага выступу, ці нехта яму падказаў, але калі падказвалі, то, відаць, не цалкам яго праінфармавалі, таму што ў гэтага тэрміну у паліталагічным плане тэрміну фінляндызацыя такая сталая адмоўная канатацыя на Захадзе. І я думаю, што ты еўродепутат. Я вас пераб'ю, мы до фінляндызацыі яшчэ дойдзем, это все ж такі іншае. Марына, наколькі я разумею, пытала пра тое, што меў на ўвазе Ціхановскі, калі абвінавачваў Еўропу ў том, што яна не дапамагла ў 20-м годзе нашай рэвалюцыі. То бок, што яна магла зрабіць з вашага пункту гледжання? Ці яна нічого не магла зрабіць? Ці з яго пункту гледжання, можа, ён неяк... Ну, я фактычна адказаў на гэтае пытанне, можа, не дастаткова выразна. У Еўропы не было і фармальных падстаў, і проста рэальна, каб стратэгіі натаўскіх краін вырашылі пад нейкім соусам, пад нейкай маркай увесці войскі на тэрыторыю Беларусі, нібыта для абароны дэмакратыі. У гэты момант, так? Ён чакаў нейкія войскі. Ці грошы. Ну, а якая яшчэ дапамога? Я ж кажу, што дапамога ў выглядзе... Як? Грошы. Ён же кажа, зараз вы на вайну з Расіяй траціце мільярды, а 10-й частцы таго хапіла б на рэвалюцыю Беларусі, ніякай вайны б не было. Грошай далі б. А мы б самі ўжо пакрышак нацягнулі. Ну, па-першае, фінансаванне нейкай палітычнай дзейнасці ў іншай краіне фармальна забаронена. Іншая рэч, што, канешне, нейкія грошы з захаду так ці іначай ішлі ў выглядзе падтрымкі. Але я думаю, што большасць людзей тады выходзіла і так на пратэсты. Гэта прапаганда беларуская афіцыйная казала, што там наркаманы, прастытуткі і тыя, хто за грошы выходзіць на пратэсты. Гэта быў сапраўды маральны, духоўны ўздым нацыі. Я не думаю, што там фінансы ў нейкай ступені вырашалі. Канешне, гэтым штабам не ставала сродкаў, але гэтыя штабы надта не ўплывалі, кладучы руку на сэрца, на тое, што адбывалася. Гэта была такая стыхійная самаарганізацыя мас. Можа, гэта і кепска, але тут, шчыра кажучы, не хапала мазгоў гэтай рэвалюцыі, калі ўжо так шчыра. Не столькі грошай, колькі асэнсаванасці, арганізацыі. Ну, гэта асобная вялікая тэма, таму што, калі б, напрыклад, працавалі эфектыўна на прадпрыемствах, ледзь жа на некаторых прадпрыемствах, вось там такія былі хваляванні, што там і генерал Церцель ездзіў у Наваполацке, памятаю, супакойваў, у горадні, дык там увогуле мясцовая ўлада, ну потым гэтых начальнікаў там памянялі, яны пайшлі на дыялог, далі там у эфіры мясцовага тэлебачання слова удзельнікам пратэстаў і гэтак далей. Так што вось такая была сітуацыя. І каб была моцная арганізацыя, каб быў план нейкі гэтай рэвалюцыі, каб адбылася, напрыклад, агульнанацыянальная стачка, якая паралізавала ўсю эканоміку, магчыма, сюжэт гэтых пратэстаў пайшоў бы па іншым рэчышчы. Але ж хто? Еўропа павінна была гэта арганізоўваць, ці гэтыя штабы? Іншая рэч, што я не магу кідаць у іх камень, таму што гэта былі пераважна палітычныя неафіты. Старая апазіцыя, груба кажучы, злілася на тых выбарах, а тыя новыя людзі, якія прыйшлі, мы ж памятаем, і Бабарыка, там, і людзі з яго каманды, яны, ну, трошки, можа, і хітравалі, але трошки былі і наіўнымі. Яны казалі, што калі там 70 ці 80% прагаласуе за альтэрнатыўнага кандыдата, то і ўлада пабаіцца там ці не зможа фальсіфікаваць такія вынікі. Канешне, вось гэта былі наіўныя спадзевы. І большасць тых людзей, якія выходзілі на пратэсты па выходных, яны таксама, у іх было ап'яненне гэтай свабодай, гэтым такім карнавалам, гэтым святам непаслушэнства. А потым яны разыходзіліся, ішлі там на працу, займаліся будзённымі справамі, а рэжым рыхтаваўся да удару чарговага. А каб мы перайшлі на гвалт? Каб апазіцыя перайшла на гвалт. Вот што б было? Мы патанулі ў крыві, ці мы б усё ж такі выгналі яго з дварца?
Апозіцыя не перамагла б. Я думаю, што, па-першае, у самога Лукашэнкі была вялікая моц, і не толькі паліцэйскія сілы, там, унутраныя войскі, але ён жа армію да гэтага прыцягнуў. Вы ж памятаеце, Хрэнін там крычаў, што мы не дазволім абеліскі чапаць, і гэтак далей. Танкі стаялі, БТРы. Вось 23, здаецца, жніўня, калі была адна з самых вялікіх маніфестацый, калі Лукашенко бегаў з аўтаматам без магазина, вы памятаеце. Але там было шмат людзей, у якіх былі аўтаматы з зараджанымі магазинамі, і там стаялі БТРы з буйнакалібернымі кулямётамі. Вось каб у той момант уявіць, што гэта беззбройная маса паспрабавала б там гэтыя заслоны паваліць і кінуцца штурмаваць палац, я думаю, што там з гэтых буйнакаліберных кулямётаў просто паклалі б снапамі гэтых людзей. Ён потым сам казаў, што ў мяне б рука не здрыганулася аддаць такі загад. І гледзячы на яго, ведаючы ягоную натуру, я не сумняваюся, што менавіта так і чалавек, які фанатычна трымаецца за ўладу, нездарма ж ён казаў, што я гатовы як прэзідэнт Альенде, ну маладзейшыя, можа, ўжо не памятаюць, у Чылі быў такі прэзідэнт, якога Піначэт скінуў, але адзінае, Лукашенко жыў савецкім міфам, што той нібыта адстрэльваўся, а потым эксгумацыя Альенде показала, што ён сам застрэліўся. Так што прыклад для яго не вельмі ўдалы. Але ён гатовы да апошняга біцца за гэту ўладу. І вось цяпер я гляджу, былыя палітзняволеныя выходзяць і аналізуюць тыя падзеі, напрыклад, Мікола Дзядок, анархіст, ну гэта моцны чалавек, да яго я стаўлюся з вялікай павагай, але вось ён, напрыклад, разважае, што калі б мы нейкі будынак у Мінску захапілі і там быў рэвалюцыйны штаб, то можа б усё было іначай. Ну, ведаеце, па-першае, паспрабуй захапіць, таму што ўсё гэта ахоўвалася і прафесійнымі людзьмі. Па-другое, я думаю, калі б нават занялі нейкі будынак, то Альфа КДБ для яе гэта элементарная рэч. Яны ўсё жыццё трэніруюцца і гэта і ачысцілі бы ад гэтай купкі такіх радыкальных рэволюцыянераў любы будынак. Таму гвалтоўны шлях не. Але вось калі б была, напрыклад, нацыянальная стачка і паралізавана ўся эканоміка, вось гэта магло б пайсці іначай. Ну, ёсць жа цэлая вялікая тэорыя негвалтоўнага супраціву. Іншая рэч, што яна на трошкі болей цывілізаваныя ўлады была разлічана, а калі ва ўладзе людзі, груба кажучы, адмарожаныя, то тут ніякія, як яны кажуць, іх прапаганда, ніякія метадычкі шарпа не дапамогуць. На жаль, у 20-м была такая амаль што фатальная сітуацыя, таму што калі б у Лукашэнкі не хапіла сілы, то, канешне, Пуцін са сваімі красаўцамі таксама быў бы тут, як тут. На жаль. Ну, але гэта, ведаеце, гэта ўжо іншае філасофскае пытанне. Можна сказаць, што... Гэта пра прошлае, так? А мы сёння пра будучыню. І вось Ціхановскі прапануе зарабіць Беларусь наступнай Фінляндыяй. Мы запыталі ў наших гледачоў, спасет ли Беларусь финляндизация? Было 4 варианта ответа. 3-4%. Первый вариант. Финляндизация – это что вообще? Что это вообще такое? 28% хорошее решение, 2 руками за. 26% не сработает, сразу надо в НАТО. И 12% только не надо нам такого, у нас свой путь. Как вы лечите? Финляндизация. Ці гэта шлях для Беларуси? И что это такое? Давайте откажем на пытание 34% наших гледачоў. Что гэта такое? Ну, фінляндызацыя – гэта канкрэтны тэрмін. Натуральна, ён звязаны з тым сюжэтам, які развіваўся паміж Савецкім Саюзам і Фінляндыяй пасля Другой сусветнай вайны. Як вядома, фіны ваявалі на баку Гітлера. Ну, і не таму, што яны такія фашысты былі, у іх варыянтаў не шмат было. Была вялікая напаў і вялікія... Так, варыянт. І яны на пачатку ў 41-м годзе, калі Красная армія адступала, Чырвоная армія адступала, яны тады адхапілі добры кавалак тэрыторыі, там Карэлію занялі і гэтак далей, але потым у 44-м зноў іх адкінулі назад і давялося ісці на, ну, шчыра кажучы, ганебны мір. І гэта былі кабальныя умовы, таму што Савецкі Саюз там навязаў сваю базу, размясціў вайсковую, ён нават там прызначаў
вызначаў кадровую палітыку, вызначаў, скажем так, у пэўнай ступені, і гэта быў вельмі абмежаваны суверэнітэт. Таму вось нават у гэтым плане, калі правесці паралелі з Беларусіяй, мы ж не ваявалі з Расіяй, у нас ніхто не адбіраў тэрыторыі, дзякуй Богу, і таму апрыёры згаджацца на нейкія такія кабальныя ўмовы, з якога ражна. Таму сам гэты тэрмін няўдалы. Чаму я і кажу, калі нехта кансультаваў Ціхановскага, мусіць, яму не патлумачылі, што можна было б неяк іначай гэта падаць сваю ідэю, таму што фінляндызацыя вось пад уплывам гэтага сюжэту, яна ў заходняй паліталогіі гэты тэрмін замацаваўся з такой выразна негатыўнай канатацыяй. Гэта быў змушаны шлях цяжкіх кампрамісаў, саступак, і толькі паступова Фінляндыя вырвалася з кабалы, і як мы бачым, урэшце тая ж Фінляндыя ўступіла ў НАТО. Яна трымалася да пары да часу нейтралітэту, але потым, паглядзеўшы, што з сябе выяўляе сённяшняя Расія, там вырашылі, што не, лепей быць у паўночна-атлантычным альянсе. Так вось і ў выпадку з Беларусю. Па-першае, я думаю, што улада тут можа змяніцца толькі тады, калі аслабне з нейкіх прычынаў Расія. Гэта можа быць там смерць Пуціна, барацьба за ўладу, нейкі выбух сепаратызму і гэтак далей. Санкцыі, яны ж пакрысе, але ж падточваюць таксама эканамічны фундамент Расіі. Таму тут у нейкай перспектыве можа пахіснуцца сітуацыя, і мы бачылі, Прыгожин амаль што да Масквы дайшоў, таму не такая ўжо моцная гэта імперыя у крытычны момант. Там Пуцін недзе хаваўся ў бункер, і уже некаторыя рыхтаваліся Прыгожина ў Маскве сустракаць. Таму усякае там можа быць. Гэта непрадказальная імперія. Дык я вось пра тое хачу сказаць, што калі будзе такі момант, то Беларусі варта, канешне, адрывацца і адграбаць як мага далей ад Расіі, прасіцца найхутчэй у НАТО, ў Еўразвяз, і вось як некаторыя кажуць, капаць глыбокі роў, запускаць туды марозаўстойлівых кракадзілаў. Ну, гэта фігуральна, канешне, таму што насамрэч і эканамічныя сувязі з Расіяй моцныя, гэта ў адзін момант не перарвеш тут і нафта, і газ, хоць на добры лад, пра гэта ўсё можна было думаць раней. І свой час Лукашенко до 2020 года ён жа ставіў задачу, каб і экспорт быў на 3 кошыкі падзелены, траціна ў Еўразвяз, траціна на далёкую дугу, толькі траціна на Расію. І амаль што дасягнулі былі ўжо гэтага. Вось 20-й год гэта быў пералом, калі прага ўлады пераважыла ў Лукашэнкі, і калі ён пайшоў на паклон да Пуціна. Ну а потым 22-й год гэта агрэсія, саўдзел у ёй яшчэ мацней прывязалі да Расіі. Так што у выпадку, калі будзе гэта акно магчымасцевых, цяпер можна казаць, трэба, на мой погляд, адграбаць як мага далей ад Расіі. Пры тым, што фінляндскі шлях, ён сапраўды, тое, чаго дасягнула Фінляндыя, гэта прыгожа. Я думаю, што сам нейтралітэт, ён жа быў запісаны ў Канстытуцыі, Лукашенко яго выкрасліў, каб паставіць тую ж расійскую ядерную зброю і стаць канчаткова васалам Пуціна. Гэта прыгожа, гэта адпавядае беларускаму менталітэту, і мы бачым, што нават у вашым галасаванні там даволі высокі адсотак за гэта выступае. Але тут трэба, мне здаецца, цвяроза глядзець, зноў жа, як цяпер модна казаць, на рэаліі на зямлі і разумець, што з такім суседам трэба быць вельмі пільнымі і па магчымасці. Вось пра што я хачу сказаць, тут хутчэй не Фінляндыя, а Швейцарыі браць досвед. Гэта нібыта нейтральная краіна, але яна тесно знітаваны з Еўразвязам, і самае галоўнае, што там магутная абарона, там само войска, ну, яно прыблізна такое, як і беларускае, рэгулярнае войска, але там, калі што, 2 мільёны рэзервістаў гатовы пад ружжо стаць, прычым там у кожнага ў доме вісіць і форма вайсковая, і недзе кулямёт там у шафе стаіць. То бок і кожны дом гэта маленькая крэпасць. Чалавек гатовы у момант небяспекі для дзяржавы тут жа стаць у строй у літаральным сэнсе і абараняць у літаральным сэнсе свой дом і сваю дзяржаву. Вось да такой мадэлі відавочна трэба імкнуцца, таму што прымуць ці не прымуць у НАТО, мы бачым, што там зноў жа, потому што не хочуць звязвацца з Расіяй, яны і Украіну
адно не хочуць браць у НАТО, хаця можа жыццё іх нечаму навучыць, і ў беларускім выпадку можа гэта шпарчэй пойдзе, калі з'явіцца такая магчымасць. Вось гэтая магчымасць, адзіная магчымасць, калі толькі Расія пачне развальвацца, так? Ну, то бок, калі там не будзе Пуціна, не будзе моцнай улады, і як гэта адбылося ў там якім 89-м годзе, калі Варшава працягнула, я маю на ўвазе ўладу Польскай Рэспублікі, яна працягнула руку да Масквы, а Масква сказала, вы бачыце, што ў нас тут самі там. Ну і вось, ну і пайшло. Дык адзіная магчымасць, гэта калі не будзе рашкі моцнай, так? Ну, больш няма магчымасці. Атрымліваецца, што так, таму што, глядзіце, вось тут гістарычны прыклад, дарэчы, вельмі блізка для нас паралель, гэта тое, як краіны Балтыі пайшлі да незалежнасці менавіта на пачатку 90-х. Вось гэта мадэль для нас болей прывабная. Мы суседзі, мы адзін аднаго разумеем лепей. І я думаю, што вось, глядзіце, тады сапраўды захістаўся Савецкі Саюз, тут жа ўзніклі у краінах Балтыі вось гэтыя народныя франты, спачатку пад маркай перабудовы, потым яны фактычна антыкамуністычнымі сталі, сепаратысцкімі, і перацярпелі вось жыхары гэтых краін, грамадзяне лепей казаць, таму што яны адчувалі сябе грамадзянамі. Я памятаю, я прыязджаў у Літву ў 91-м годзе, там у іх была блакада, холад, яны там шоўкалі зубамі, там не было чаго толкам паесці. Хаця нас там пачаставалі нават французскім каньяком і сказалі, што ў нас запасы яшчэ трошкі ёсць. Але літоўцы, яны казалі, мы гэта ператрываем, мы сціснем зубы, але мы хочам незалежнасці. Таму трэба сёння працаваць над тым, каб беларусы адчувалі сябе беларусамі. Працаваць гэта вось тое, што і эміграцыі магчыма. Таму што пытанне санкцый, яно такая, гэта двухбакова вострая зброя. Я лічу, што тут трэба мець мазгі і разумець, што гэтыя санкцыі таксама ўціскаюць Беларусь у Расію. Таму тут трэба ўзважаны падыход. Ну, гэта ўжо асобная тэма. Тут трэба спалучаць бізун і пернік, што ўрэшце і Трамп паказаў. Але гэта тэма іншая. Я хочу яшчэ раз падкрэсліць, трэба працаваць над самасвядомасцю беларусаў, каб яна была такая, як у фінаў, якія ў 39-м годзе... У 39-м годзе, так, маленькая краіна, мы ж памятаем, яна стрымала велізарную армію, велізарнае савецкае войска, яны ваявалі просто, ну, узорна ў гэтым плане, маючы меншыя сілы, меншае ўзбраенне, яны за кошт таго, што гэта іх зямля, яны выдатна ведалі, там гэтыя снайперы, зязюлі так званыя, сядзелі на дрэве, там гэта была лінія Маннергейма падрыхтаваная, касілі з кулямётаў гэтыя чырвоныя шэрагі, якія ішлі нахабна ў атаку і думалі, што яны лёгкай здабычай будзе для іх Фінляндыя. Так што вось на гэтых прыкладах варта вучыцца і браць іх за мадэль. Але ж зараз Фінляндыя і ў еўразвязе, і пад абаронай НАТО. Фінляндыя? Ці ў еўразвязе? У еўразвязе. Так, конечно, з 95-го года. А ці возьме нас к сябе Еўропа? Ці патрэбны мы ёй? Ці возьме Еўропа Беларусь пад сваю абарону? Ну, будзе вакенца. Як кажа Лукашенко, гэта вонючая Еўропа. Будзе акенца магчымасцей. Ці мы патрэбны Еўропе? Гэта цяжкае пытанне, таму што на словах, глядзіце, на словах Еўропа, канешне, падтрымлівае еўрапейскі выбар Беларусі, але на практыцы мы ж бачым, вось у мяне, напрыклад, і да гэта закрыцця мяжы Літвой неадназначнае стаўленне, наколькі гэта адэкватны крок, ну, шарыш такім чынам не спыніш, а 5000 саміх жа літоўскіх грузавікоў у Беларусі загрузлі, што з імі рабіць, невядома. Ну, зноў жа, гэта асобная тэма, але я пра тое, што калі вось ідзе гаворка, узважваюць у нейкіх сталіцах еўрапейскіх, што на першым плане так званая секьюрытызацыя, то бок абарона нацыянальных інтарэсаў, нацыянальнай бяспекі, ці мабільнасць беларусаў, канешне ж, выбар ідзе на карысць вось гэтай секьюрытызацыі. На прыкладзе Літвы мы гэта выразна бачым. Спачатку здавалася, што гэта такая мекка для апазіцыйных беларусаў, а сёння там усё болей няўтульна яны пачуваюцца, і ў той жа Ціхановскай статус адабралі.
вось зэканомілі яны ўжо там нейкія капейкі ці цэнты на гэтым. Так што гэта вялікая праблема, у мяне няма адказу выразнага, але тут трэба працаваць і не заклікамі працаваць. А вось, напрыклад, нядаўна група беларускіх экспертаў, Артём Шрайбман і яшчэ 3 чалавекі, яны распрацавалі план такой пакрокавай, як яны называлі, абмежаванай дээскалацыі дачыненняў паміж Еўразвязам і Беларусю. Цікавы дакумент, вялікі, я прачытаў яго уважліва, і там разумныя рэчы. Хаця многія, ведаеце, вось ёсць такія барацьбіты, якія адразу рвуць кашулю на грудзі, крычаць: гэта здрада, гэта падгульванне Лукашэнку і гэтак далей. Але вось ёсць жа сітуацыі, зразумела, Лукашенко і ягоны рэжым белым ды пухнатым не стане. Але ж Трамп паказаў іншы падыход, што лепей было, каб гэтыя людзі сядзелі ў вязніцы, ён новых набярэ. Дык ён бы і так новых набіраў, а цяпер ён падумае, вось чаму і забуксаваў гэты працэс перамоўны. Я думаю, што амерыканцы паставілі нейкія нязручныя пытанні перад Лукашэнкам. Ён чухае рэпу цяпер, Раду бяспекі ён ужо будзе для вялікай гэтай угоды склікаць, таму што ён у пэўным тупіку. Але вось факт тое, што Амерыка і пугу і пернік выкарыстоўвае. У выніку выходзяць вязні, ну і аслабленыя санкцыі супраць Белавіі. Нармальныя запчасткі будзе атрымліваць Белавія. Гэта ж лепей для бяспекі беларусаў. Таму тут, на мой погляд, він-він сітуацыя. І людзі выходзяць, і запчасткі не самапальныя будуць, а нармальныя, і бяспека палётаў павялічваецца. Так і ў выпадку з Еўропай. Там, калі вяртацца да гэтага дакумента, там пакрокавая менавіта стратэгія прапануецца. То бок рэжым робіць нейкую саступку, там аслабляе рэпрэсіі, мігранцкі крызіс і гэтак далей. Еўропа таксама ідзе у нейкіх момантах насустрач. І мне здаецца, што вось польскі бок, ён фактычна пачаў ужо рэалізоўваць гэты сцэнар. Памятаеце, вось гэты сенсацыйны раптам выступ Дональда Туска, прэм'ера польскага, а мы зараз адчынім 2 пераходы. І потым Лукашенко зліў гэты, я, дарэчы, прадугадаў гэта ў сваім артыкуле, пісаў, што, напэўна, яны дамовіліся Пачобута і гэтага манаха няшчаснага Гаўла выпусціць. Лукашенко потым гэта пацвердзіў. Ну, на жаль, сарвалася гэта угода, таму што літоўцы тут для Туска не своечасова выступілі з гэтай ініцыятывай закрыцця мяжы. Яму трэба было падтрымаць гэту гульню, ну, хаця б на 2 тыдні, як ён сказаў. Палякі ж не зусім адмовіліся, а на сярэдзіну лістапада гэта ўсё перанеслі, таму што трэба было салідарнасць з Вільняй неяк прадэманстраваць. Але гэта угода яшчэ не сарвана, Лукашенко яе падвесіў. Вось уявім, дай Бог, калі выходзіць Пачобут, выходзіць Гавел, яшчэ, можа, там пару ксяндзоў, якія сядзяць за кратамі, выпусціць беларускі рэжым, а з тога боку 2 пераходы адчыняюцца. Гэта ж плюс і для бізнесу беларускага, і для бізнесу польскага, і для людзей па абодва бакі мяжы. Гэта якраз падвышэнне мабільнасці, і гэта ніякая здрада ніякім ідэалам. Гэта нармальныя крокі ў рэчышчы здаровага сэнсу. Вось гэта адна ілюстрацыя, як можа працаваць такая абмежаваная дээскалацыя. Таму трэба рабіць тое, што можна сёння рабіць, а не, ведаеце, у мяне такое ёсць грубаватае параўнанне, хай мяне прабачаць некаторыя апазіцыйныя дзеячы. Яны падобны вось на прапаршчыка са старога савецкага анекдота. А што там думаць, трэсці трэба, памятаеце? Вось яны, трэсці трэба, сілы няма трэсці, толку няма ад гэтых лозунгаў, яны ўжо нікога не запалююць. Але што тут думаць, трэсці трэба. А з іншага боку, так і будзем цёгацца ўсё жыццё, і будуць нас рэзаць вось так вось імперцы ўсё жыццё. Мы з імі дамаўляцца, яны нам пулю у патыліцу. Мы з імі дамаўляцца, яны нам кулю. Ну што это такое? Фінам не трэба было тлумачыць. Пра Беларусь тут гаворым. Дык я маю на ўвазе, які дыялог? Вось вы кажаце, нехта там рубахі рве на свае. Правільна рве, таму што, ну, які дыялог, з кім дыялог? Ну, як ты можаш з фашыстам, які дыялог у цябе з фашыстам, які прыходзіць і трымае вось так о пісталет у цябе тут? Які дыялог з ім? Ну, за які можа быць дыялог? І так кожнае стагоддзе. Дыялог. А нас усё менш. І мы зараз, вы пойдзеце з эфіру, мы на расійскую мову пераходзім зноў. Ну, такі дыялог, прывёў дыялог нас да этого. Не?
Ну, вы ж по-беларуску говорите, тому я думаю, что у вас ідзе ўнутраная праца. Трэба, каб такая ж унутраная праца ішла ў іншых беларусаў. Таму я на канцэрце Газманова маеце на увазе ці Шамана, дзе там павінна праца пайсці? На якім з выступаў, да? Ці там на шоу Ольгі Бузавай? Разумееце? Не, я не ведаю, я так, гэта у мяне просто баліць, таму я не ведаю нават, чаму я гэта вам прад'яўляю. Ну, просто вось. Не да дыялогу, мне падаецца. Не знаю. Тут гэта асобная тэма, в двух словах не скажаш, але на сёння гэта наіўнае спадзяванне. Вось глядзіце, тая ж каманда Ціханаўскай, яны раней толькі ціск, а цяпер высунулі ідэю нацыянальнага дыялогу. Сёння гэта утопія. Канешне, Лукашенко, калі і будзе дамаўляцца, ён будзе дамаўляцца з тымі, у каго ёсць сіла, у каго ёсць аргументы. Тыя ж санкцыі, яны ж не ў руках апазіцыі, а ў руках Трампа, у руках Еўразвяза. Таму сёння, калі можа ісці дыялог, гэта дыялог толькі паміж Лукашэнкам і заходнімі краінамі, а апазіцыя можа быць толькі кансультантам. Таму тут адно з другім не трэба блытаць. Ніхто вас, мяне, Латушку і Ціханаўскую за гэты круглы стол не запрашае і не будзе запрашаць. Таму гэта розныя рэчы. І тут не тая сітуацыя, каб станавіцца ў позу, што з гэтымі вар'ятамі мы не будзем у дыялог уступаць. Трэба рыхтаваць сілы да акна магчымасцяў, таму што тое ж самае размякчэнне сістэмы, чаму я кажу пра абмежаваную дээскалацыю, гэта можа працаваць на размякчэнне сістэмы, таму што як і разрадка спрацавала на размякчэнне Савецкага Саюза. Таксама, як вось тыя 4 ці 5 гадоў паміж 15-м і 20-м годам, згадайма, таксама ж Беларусь была ў альянсе з Расіяй, але тым не меней, Лукашенко і сёння няўтульна ў гэтым акопе з Пуціным, проста ён тузануцца не можа. А тады ён мог, таму што яго спалохала вось тое, што адбылося ў 14-м годзе на Донбасе, анексія Крыма і гэтак далей. І таму Лукашенко тады пачаў разгойдваць гэтыя геапалітычныя арэлі, ён дапусціў, дарэчы, вось, нават такую абмежаваную так званую мяккую беларусізацыю. Успомніце, у 18-м годзе, у 2018-м, стагоддзе БНР у цэнтры Мінска было легальнае, з чырвона-белымі сцягамі. І гэта шмат у чым падрыхтавала 20-й год. Менавіта пры тым, што Лукашенко заставаўся Лукашенкам, такім жа аўтакратам. Але ў грамадстве пайшлі нейкія працэсы. Таму, калі даць грамадству дыхнуць, трошкі даць кіслароду, гэта можа падспудна, пакрысе рыхтаваць вельмі вялікія змены. Чаму я кажу, што тут трэба дыялектычна глядзець на сітуацыю. У моманце гэта нібыта на карысць Лукашэнку, але другое важнае, што ў гэтым хаваецца, гэта магчымасць для разняволення патэнцыялу нацыі ў нейкую вырашальную хвіліну. Ну што ты? Не, я просто... Фінам не трэба было тлумачыць у 39-м годзе, хто іх вораг. Літоўцам, латвійцам і эстонцам не трэба было тлумачыць у 90-м і 91-м годзе, хто іх вораг галоўны. А беларусам яшчэ трэба, як вы самі кажаце, тлумачыць, таму што для фінаў можа, не было такой рускі это прапаганды вораг. Адскай, вось у такой колькасці не было такой прапаганды моцнай, не было на яе толькі грошай, сколькі вось зараз у... Ну як не было? Што ты маеш на ўвазе? Яны ў Савецкім Саюзе жылі разам. Ну і не было, ну вось... Ну і што, якая там прапаганда? Там усё было, і нават і больш было, чым... Ну, глядзіце, у іх паміж першай, калі казаць пра краіны Балтыі, паміж першай і другой сусветнай вайной, у іх усё ж такі былі 2 дзесяцігоддзі незалежнасці. І гэта вельмі моцна адбілася. І таму Беларусь ужо болей жыве. Ну, незалежнасць у якой ступені, мы ўжо тут шмат разоў казалі, што ад Масквы залежнасць вялікая, і ўсё ж гэта асобная краіна, і я думаю, што пакрысе вось гэта асэнсаванне таго, што мы асобная нацыя, у нас свае інтарэсы, яно пранікае ў масы. Нават не ўсе лукашысты, не трэба ставіць знак роўнасці паміж прыхільнікамі рэжыму і рускамірцамі. Мы бачым, што Бондарову пачалі ўжо ціснуць нават беларускія міліцыянты і чыноўнікі. І чыста нават прагматычна
прагматычных інтарэсаў вось беларуская номенклатура, я не думаю, што вось гэтыя людзі, якія цяпер ва ўладзе, там Турчын, тэхнакраты гэтыя ва ўрадзе, яны так хочуць у Расію пайсці, бо яны разумеюць, што ўсё, калі прыйдзе Расія, то гэтыя тамтэйшыя браткі з іх ухваткамі яны паскідаюць усіх тутэйшых, адбяруць бізнесы, і гэта будзе цалкам руская правінцыя. Ім не будзе тут тутэйшым некім дзеячам ніякага прастору. Таму нават у гэтым асяроддзі ўжо ідэя незалежнасці, хай у своеасаблівай форме, але яна вельмі своеасаблівая. Прабачце, гэта такая матывацыя так сабе, калі ў мяне бізнес атажму. Это ніякае дачынення да нацыянальнага не мае, так, не? Ну, не зусім так. Я думаю, што не зусім так. Просто сёння тыя ж чыноўнікі, ніхто ў атачэнні Лукашэнкі, а помніце, як да 20-го года, той самы Макей, нябожчык, ён хадзіў у вышыванцы і збіраў замежных амбасадараў. Цяпер гэта цяжка ў гэта паверыць. Я памятаю, была ў Мінску нейкая імпрэза, там літоўскі быў міністр, амерыканская амбасадарка, польскі амбасадар, і разам святкавалі нейкую гадавіну паўстання Каліноўскага. І той жа Макей трымаў прамову. Таму тут проста сёння не тая сітуацыя, каб нехта паказаў сваю нацыянальную самасвядомасць. Але нават там, я думаю, што не ўсё страчана. У кожным разе думаць, што незалежнасць уратуюць там десяткі тысяч нейкіх толькі пасіянарыяў з апазіцыйнага лагеру, гэта няслушна. Трэба працаваць і над тым, каб маса беларусаў таксама пранікалася ў большай ступені нацыянальнай самасвядомасцю. Ну, і мы робім гэту працу наколькі можам. Я маю на ўвазе незалежныя медыі, дзеячаў культуры таксама. Таму гэта ўсё не страчана на сённяшні дзень. Узнімаліся людзі, там, тыя ж чэхі, тыя ж ірландцы, у іх была, можа, нават горшая сітуацыя ў гэтым плане, але яны захоўвалі сваё і ў пэўны момент рэалізавалі сваю нацыянальную ідэю. Таму трэба ва ўсякім разе рабіць, што належыць, і хай будзе, што будзе. Дякую. Хацеў, щоб Лукашенко пагаварыць пра стендап, але пайшоў бы ён падальш. Дякую, Александр, за ваш час і за гэтую размову. Так.